Аляксандр Дзюма. Тры мушкецёры. Частка першая. Раздзел 4. Плячо Атоса, перавязь Партоса і насоўка Араміса. Д'Артаньян, не ў сабе ад лютасці, у 3 скачкі перасек пярэднюю і кінуўся было да лесвіцы, па якой, па яго разліках, трэба было спускацца, пераскокваючы праз 4 прыступкі за раз. Як раптам па неасцярожнасці наляцеў на мушкецёра, які выходзіў з аднаго з пакояў спадара дэ Трэвіля, і, моцна стукнуўшы яго па плячы, прымусіў яго ўскрыкнуць ці, хутчэй, завыць. «Прабачце», — сказаў Д'Артаньян, спрабуючы працягнуць свой шлях. «Прабачце, але я спяшаюся». Ледзь ён спусціўся з першай прыступкі, як жалезная рука схапіла яго за пояс і спыніла. «Вы спяшаецеся?» — спытаў мушкецёр, бледны як палатно. «І пад гэтай падставай вы на мяне наскокваеце. Вы кажаце прабачце і лічыце, што гэтага дастаткова? Зусім не, малады чалавек. Ці не думаеце вы, што з-за таго, што вы чулі, як спадар дэ Трэвіль гаварыў з намі сёння некалькі бесцырымонна, іншыя людзі павінны ставіцца да нас гэтак жа, як ён да нас звяртаецца? Разупэўніцеся, юнак, вы не спадар дэ Трэвіль». «Сумленнае слова!» — усклікнуў Д'Артаньян, пазнаўшы Атоса, які пасля перавязкі, зробленай лекарам, вяртаўся ў свае пакоі. «Я зрабіў гэта ненаўмысна, і не робячы гэтага наўмысна, я сказаў прабачце. Мне здаецца, гэта цалкам дастаткова. Аднак я паўтараю вам, і на гэты раз пад сумленнае слова. Я думаю, што магчыма занадта часта, што я спяшаюся, вельмі спяшаюся. Тады, малю вас, адпусціце мяне і дазвольце мне ісці туды, куды мне клічуць мае справы». «Пане», — сказаў Атос, адпускаючы яго, «вы няветлівыя. Адразу відаць, што вы прыехалі здалёк». Д'Артаньян ужо спусціўся на 3 ці 4 прыступкі, але пры апошняй заўвазе Атоса спыніўся як укапаны. «Прабачце, пане», — сказаў ён, «як бы далёка я ні зайшоў, не вам вучыць мяне добрым манерам, папярэджваю вас». «Магчыма», — сказаў Атос. «Ах, калі б я не спяшаўся, і калі б я не бег за кімсьці», — сказаў Д'Артаньян. «Спадар, вы можаце знайсці мяне не ўцякаючы, разумееце? І дзе ж, прашу вас?» «Каля Карндышо, манастыра кармелітак». «У якой гадзіне?» «Апоўдні». «Апоўдні? Гэта дастаткова, я буду там». «Паспрабуйце не прымушаць мяне чакаць, таму што ў 1:15 я адрэжу вам вушы, калі вы будзеце ўцякаць». «Добра», — усклікнуў Д'Артаньян, «я буду там без 10:12». І ён кінуўся бегчы так, нібы ў яго ўсяліўся д'ябал, спадзяючыся, што яшчэ зможа знайсці незнаёмца, чый павольны крок не мог адвесці яго так далёка. Але каля вулічных варот Партос размаўляў з салдатам, які стаяў на варце. Паміж двума суразмоўцамі было якраз досыць месца, каб праціснуцца аднаму чалавеку. Д'Артаньян вырашыў, што яму гэтага будзе дастаткова, і кінуўся паміж імі, як страла. Але Д'Артаньян не ўлічыў ветру. Калі ён збіраўся прайсці міма, парыў ветру раздзьмуў доўгі плашч Партоса, і Д'Артаньян кінуўся прама ў яго гушчу. Без сумневу, у Партоса былі прычыны не расставацца з гэтай часткай свайго ўбору, таму што замест таго, каб адпусціць плашч, ён пацягнуў яго на сябе, так што Д'Артаньян, па віне ўпартага Партоса, прарабіўшы нейкі вярчальны рух, апынуўся зусім захутаным у аксаміт плашча. Д'Артаньян, пачуўшы, як мушкецёр вылаяўся, захацеў вызваліцца ад плашча, які асляпляў яго, і паспрабаваў выбрацца з-пад яго зморшчын. Ён асабліва стараўся не сапсаваць свежасць цудоўнай перавязі, з якой мы ўжо знаёмыя. Але, нясмела адкрыўшы вочы, ён выявіў, што ўткнуўся носам паміж двух плячэй Партоса. Гэта значыць якраз у тую самую перавязь. На жаль, як і большасць рэчаў у гэтым свеце, якія не маюць нічога агульнага са знешнім выглядам, перавязь спераду зігацела золатам, але ззаду была з простай буйвалавай скуры. Пры ўсёй сваёй ганарыстасці Партос не мог дазволіць сабе перавязь, зробленую цалкам з золата, але ў яго была прынамсі палова. Можна было зразумець, чаму плашч быў яму так неабходны. «Божа мой!» — усклікнуў Партос, робячы адчайныя намаганні вызваліцца ад Д'Артаньяна, які выгінаўся ў яго на спіне. «Вы, напэўна, звар'яцелі!
калі так кідаецеся на людзей? Выбачайце, сказаў д'Артаньян, з'яўляючыся з-за пляча волата. Але я так спяшаюся, я бег за кімсьці і... А вы заўсёды забываеце пра свае вочы, калі бяжыце? Спытаў Партос. Не, адказаў закрануты за жывое д'Артаньян. І дзякуючы сваім вачам я бачу тое, чаго не бачаць іншыя людзі. Незалежна ад таго, зразумеў яго Партос ці не, ён даў волю свайму гневу. Пане, сказаў ён, у вас ёсць шанец атрымаць вымову, калі вы будзеце так звяртацца з мушкецёрамі. Вымову, пане, сказаў д'Артаньян. Гэта моцны выраз. Гэта тое, што належыць чалавеку, які звыкся глядзець у твар сваім ворагам. Ах, прабачце, я выдатна ведаю, што вы не паварочваецеся спіной да іх. І малады чалавек, задаволены сваім жартам, сышоў, гучна смеючыся. Партос у дзікай лютасці зрабіў рух, маючы намер кінуцца на крыўдзіцеля. Пасля, пасля, закрычаў д'Артаньян. Калі на вас не будзе плашча. Тады ў гадзіну дня за Люксембургскім палацам. Добра, тады ў гадзіну дня, адказаў д'Артаньян, згортваючы за вугал вуліцы. Але ні на вуліцы, па якой ён прайшоў, ні на той, якой ахапіў яго прагны погляд, ён нікога не ўбачыў. Як бы павольна не ішоў незнаёмы, ён працягваў свой шлях, або, магчыма, увайшоў у які-небудзь дом. Д'Артаньян распытваў усіх, з кім сустракаўся, схадзіў на паром, зноў падняўся па вуліцы Сены і да вуліцы Чырвонага крыжа. Але нічога, абсалютна нічога. Аднак у адным сэнсе гэтая пагоня была для яго выгадная, таму што па меры таго, як пот выступаў яго на лбе, сэрца яго пачынала астываць. Ён пачаў разважаць пра падзеі, якія адбыліся. Яны былі шматлікія і неспрыяльныя. Яшчэ не было 11 гадзін раніцы, а між тым гэтая раніца ўжо наклікала на яго няласку спадара дэ Трэвіля, які не мог не палічыць, што д'Артаньян паступіў з ім некалькі бесцырымонна. Акрамя таго, ён нарваўся на 2 паядынкі з людзьмі, здольнымі забіць 3 д'Артаньянаў кожны. Адным словам, з 2 мушкецёрамі, гэта значыць з істотамі, перад якімі ён адчуваў такую глыбокую прыхільнасць, што ў сэрцы сваім ставіў іх вышэй за ўсіх людзей. Перспектыва была сумнай. Малады чалавек, упэўнены, што яго заб'е Атос, цалкам зразумела не вельмі турбаваўся аб паядынку з Партосам. Аднак, паколькі надзея – гэта апошняе, што згасае ў сэрцы чалавека, ён скончыў тым, што спадзяваўся, што зможа выжыць, хоць і з жудаснымі ранамі, у абедзвюх гэтых двухбоях. І на гэты выпадак, у разліку на будучае жыццё, ён ужо лаяў сябе за свае памылкі. Якім жа я ўсё ж такі быў дурнем? Гэта адважны і няшчасны Атос быў паранены ў тое самае плячо, на якое павінен быў кінуцца на злом галавы, як баран. Адзінае, што мяне здзіўляе, гэта тое, што не забіў мяне адразу. У яго былі на тое ўважлівыя прычыны. Хутчэй за ўсё, я прычыніў яму невыносны боль. Што тычыцца Партоса? Ах, што тычыцца Партоса, гэта пацешная гісторыя. І, сам таго не жадаючы, малады чалавек пачаў гучна смяяцца, уважліва азіраючыся, аднак, каб пераканацца, што яго самотны смех, беспадстаўны ў вачах мінакоў, нікога не пакрыўдзіў. Што тычыцца Партоса, то гэта, вядома, пацешна, але ўсё роўна легкадумны дурань. Хіба можна кідацца на людзей без папярэджання? Не. І ці мае якое-небудзь права падыходзіць і зазіраць ім пад плашчы, каб бачыць тое, чаго там няма. Ён дараваў бы мне, ён, вядома, дараваў бы мне, калі б я нічого не сказаў яму аб гэтай праклятай перавязі. Двухсэнсоўнымі словамі, гэта праўда, але даволі пацешна двухсэнсоўнымі. Ах, я, пракляты гасконец, трапляю з адной калатнечы ў іншую. Сябра д'Артаньян, працягваў ён, размаўляючы сам з сабой, з усёй ветлівасцю, якую лічыў належнай сабе. Калі ты ацалееш, што малаверагодна, трэба надалей быць узорна пачцівым. З гэтага часу ўсе павінны захапляцца табой і ставіць цябе ў прыклад. Быць ветлівым, папераджальным не значыць яшчэ быць баязліўцам. Паглядзі толькі на Араміса. Араміс – сама лагоднасць, увасабленне вытанчанасці. А хіба можа прыйсці каму-небудзь у галаву назваць Араміса баязліўцам? Зразумела, не. І з гэтага часу я ва ўсім буду браць прыклад з яго. Ах, вось якраз ён сам. Д'Артаньян, шпацыруючы, разважаючы сам з сабой, падышоў на некалькі крокаў да палаца д'Гійома і ўбачыў перад ім Араміса,
які весела гутарыў з 3 суразмоўцамі. Той не забыўся, што спадар дэ Трэвіль у прысутнасці гэтага юнака так жорстка размаўляў сёння раніцай. Чалавек, які меў магчымасць чуць, якімі папрокамі абспалі мушкецёраў, быў яму непрыемны, і Араміс зрабіў выгляд, што не заўважае яго. Д'Артаньян, між тым, увесь ва ўладзе сваіх планаў стаць узорам ветлівасці, наблізіўся да маладых людзей і адвесіў ім вытанчаны паклон, які суправаджаўся самай ветлівай усмешкай. Араміс злёгку пакланіўся, але без усмешкі. Усе чацвёра пры гэтым адразу перапынілі размову. Д'Артаньян быў не настолькі дурны, каб не заўважыць, што яму не радыя, але ён не быў яшчэ досыць практыкаваны ў прыёмах сталічнай моды, каб знайсці выхад з нязручнага становішча, у якім аказваецца чалавек, які падышоў да людзей, мала яму знаёмых, і ўмяшаўся ў размову яго недатычную. Ён у думках шукаў найменш нязручны шлях да адступлення, калі заўважыў, што Араміс выпусціў насоўку і, без сумневу, памылкова наступіў на яе нагой. Гэта, відаць, было спрыяльнай магчымасцю выправіць сваё ўмяшальніцтва. Ён нахіліўся і з самым ветлівым выглядам, на які быў здольны, выцягнуў хустку з-пад ног мушкецёра, нягледзячы на ўсе намаганні апошняга ўтрымаць яе, і, працягваючы яму, сказаў: «Я мяркую, пане, што вам было б шкада страціць гэтую насоўку». Насоўка і на самай справе была багата вышытая, і на адным з яе кутоў віднеліся карона і герб. Араміс густа пачырванеў і хутчэй выхапіў, чым адабраў яе ў гасконца. «Ах, ах!» – усклікнуў адзін з суразмоўнікаў. «Няжо вы будзеце працягваць сцвярджаць, шаноўны Араміс, што вы не ў добрых адносінах з мадам дэ Буатрасі, калі гэтая высакародная дама пазычыла вам адну са сваіх насоўк». Араміс кінуў на Д'Артаньяна адзін з тых поглядаў, якія кажуць чалавеку, што ён набыў смяротнага ворага. Затым, зноў прыняўшы спакойны выгляд, ён сказаў: «Вы былі ашуканыя, панове. Гэтая хустка не мая. Я не магу зразумець, чаму пану ўзляцела ў галаву прапанаваць яе мне, а не каму-небудзь з вас. І ў доказ таго, што я скажу, вось мая насоўка ў мяне ў кішэні». З гэтымі словамі ён выцягнуў сваю ўласную насоўку, таксама вельмі элегантную, з тонкага батыста, дарагога ў тыя часы, але без вышыўкі і герба, упрыгожаную толькі адзіным знакам, які абазначаў яго ўладальніка. На гэты раз Д'Артаньян не спяшаўся. Ён зразумеў сваю памылку, але сяброў Араміса яго абвяржэнне нісколькі не пераканала, і адзін з іх звярнуўся да маладога мушкецёра з няшчырай сур'ёзнасцю. «Калі б справа ішла так, як вы сцвярджаеце, – сказаў ён, – я быў бы вымушаны, мой дарагі Араміс, сам запатрабаваць яе назад, бо, як вам вядома, Буатрасі – мой блізкі сябар, і я не магу дапусціць, каб маёмасці яго жонкі распараджаліся вось так». «Вы няправільна ставіце пытанне», – адказаў Араміс. «І, прызнаючы справядлівасць вашага патрабавання, я адмаўляю вам у ім праз форму». «Справа ў тым, – нясмела заўважыў Д'Артаньян, – што я не бачу, як хустка выпала з кішэні спадара Араміса. Ён наступіў на яе нагой, вось і ўсё. І паколькі ён наступіў на яе нагой, я вырашыў, што хустка належыць яму». «І вы памыліліся, літасцівы вас пан», – холадна адказаў Араміс. Затым павярнуўся да аднаго з ахоўнікаў, які абвясціў сябе сябрам Буатрасі. Ён дадаў: «Дарэчы, я ўспомніў, дарагі мой, што звязаны з графам дэ Буатрасі не менш пяшчотным сяброўствам, чым ты, блізкі яго сябар. Так што хустка з такім жа поспехам магла выпасці з тваёй кішэні, як з маёй». «Не, клянуся гонарам!» – усклікнуў гвардзеец яго вялікасці. «Ты збіраешся паклясціся сваім гонарам, а я сваім словам, і тады стане цалкам відавочна, што адзін з нас схлусіў. Паслухай, Мантаран, мы паступім лепш. Хай кожны возьме па палоўцы». «Насоўкі?» «Так». «Цалкам справядлівы прысуд цара Саламона. Араміс, ты, несумненна, поўны мудрасці», – усклікнулі два іншыя гвардзейцы. Маладыя людзі зарагаталі і, як можна меркаваць, іншага працягу ў гэтай гісторыі не было. Праз хвіліну-другую размова спынілася, і трое гвардзейцаў і мушкецёр, сардэчна паціснуўшы адзін аднаму рукі, разышліся. Гвардзейцы пашлі ў адзін бок, а Араміс у другі. «Цяпер мне пара памірыцца з гэтым доблесным чалавекам»,
сказаў сабе Д'Артаньян, які стаяў у баку на працягу ўсёй гэтай апошняй часткі размовы, і з такім прыемным пачуццём наблізіўся да Араміса, які выдаляўся, не звяртаючы на яго ніякай увагі. «Пане», — сказаў ён, — «спадзяюся, вы прабачыце мяне». «Ах, пане», — перапыніў яго Араміс, — «дазвольце мне заўважыць вам, што вы зрабілі ў гэтай справе не так, як належыць доблеснаму мужчыну». «Што, пане?» — усклікнуў Д'Артаньян. «І вы мяркуеце?» «Я мяркую, спадар, што вы не дурань, і хоць і прыехалі з Гасконі, выдатна ведаеце, што людзі не наступаюць на насавыя хусткі без прычыны. Што за чартаўшчына? Парыж не высланы батыстам». «Пане, вы робіце няправільна, спрабуючы зняважыць мяне», — сказаў Д'Артаньян, у якім прыродны задзірысты дух загаварыў гучней, чым яго міралюбівыя намеры. «Я з Гасконі, гэта праўда. І паколькі вы гэта ведаеце, няма сэнсу казаць вам, што гасконцы не вельмі цярплівыя. Так што калі яны адзін раз папрасілі прабачэння, хай нават за глупства, яны перакананыя, што ўжо зрабілі па меншай меры столькі ж, сколькі патрэбна». «Пане, я сказаў гэта зусім не з жаданнем шукаць з вамі сваркі. Я, дзякуй Бога, не забіяка які-небудзь. І мушкецёр я толькі часова. Б'юся я толькі калі бываю вымушаны. І заўсёды з вялікай неахвотай. Але на гэты раз справа не абыякая. Тут гаворка пра даму, якую вы скампраметавалі». «Вы маеце на ўвазе нас?» — усклікнуў Д'Артаньян. «Чаму вы так нязграбна вярнулі мне хустку? Чаму вы так няўка выпусцілі яе?» «Я ўжо казаў, спадар, і паўтараю яшчэ раз, што насоўка выпала не з маёй кішэні. І такім чынам вы падманулі двойчы, пане, таму што я бачыў, як яна ўпала». «Ах, вось вы як сабе дазваляеце размаўляць, спадар гасконец. Я навучу вас паводзіць сябе. А я адпраўлю вас назад служыць абедню, спадар абат. Выцягвайце шпагу, прашу вас, і гэтую ж хвіліну». «Не зусім так, мой дарагі сябар. Прынамсі, не тут. Хіба вы не заўважаеце, што мы знаходзімся насупраць гатэля «Дэгіён», дзе поўна паслугачоў кардынала? Адкуль мне ведаць, што гэта не яго высокапрэасвяшчэнства аказаў вам гонар даручэннем здабыць маю галаву? А ведаеце, я дасмешна шаную сваю галаву. Мне падаецца, што яна даволі спрытна сядзіць у мяне на плячах. Таму я згодны забіць вас, будзьце спакойны, але забіць без шуму, у зацішным мястэчку, дзе вы нікому не змаглі б пахваліцца маёй смерцю». «Я згодны, пане, але не будьце занадта самаўпэўненыя. Вазьміце сваю насоўку, незалежна ад таго, належыць яна вам ці камусьці іншаму. Магчыма, яна вам спатрэбіцца». «Дык вы, спадар, гасконец», — іранічна ўдакладніў Араміс. «Так, і гасконцы звычайна не адкладаюць паядынку з асцярожнасці». «Я ведаю, спадар. Разважлівасць, цнота зусім бескарысная для мушкецёраў, але неабходная для святароў. А паколькі я мушкецёр толькі часова, я лічу, што разважлівасць — гэта добра. У 2 гадзіны я буду мець гонар чакаць вас у доме спадара Д'Этревіля. Там я падкажу вам найлепшае месца і час». Маладыя людзі пакланіліся і рассталіся. Араміс накіраваўся па вуліцы, якая вядзе да люксембургскага палаца. А Д'Артаньян, бачачы, што прызначаная гадзіна набліжаецца, накіраваўся па дарозе да Карм-дэ-Шо, кажучы сабе: «Рашуча, я не магу адступіць, але, прынамсі, калі мяне заб'юць, я буду шчаслівы, бо буду забіты мушкецёрам».